Вы глядите информационный выпуск телерадиокомпании «Гомель». У студии для вас працуе Наталья Игнатенко. Добрый вечер и глядите у гэтым выпуску. Гомель наведала делегация азербайджанского города-побратима Гянджи. Сегодня сусветный день борьбы с цукровым диабетом. У регионе снижается колькость курильщиков. Добрачынный концерт для детей-сирот «Моя мара и шлях да яе» отбыўся у Гомелі. На гэтым тыдні ў Беларусь прыйдзе пацяпленне. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Прыгожы горад з развітай эканомікай і багатым культурным жыццём. Так ацанілі Гомель прадстаўнікі дэлегацыі з азербайджанскага горада-пабраціма Гянджи. Сёння яны наведалі наш абласны цэнтр. Візіт гасцявы. Госці знаёмяцца з патэнцыялам Гомеля з мэтай ацэнкі перспектыў эканамічнага супрацоўніцтва. Гянджа – другі па плошчы насельніцтву горада Азербайджана, буйны прамысловы і культурны цэнтр. У Гомелі госці пабывалі на адным з ключавых прадпрыемстваў перапрацоўчай галіны Беларусі, адкрытым акцыянерным таварыстве «Мілкавіта». Яны змаглі не толькі паспрабаваць прадукцыю, але і азнаёміліся з вытворчым працэсам. Далей дэлегацыя накіравалася ў гомельскі палацава-паркавы ансамбль, дзе ўбачыла каштоўныя музейныя калекцыі. Наступны пункт праграмы – сустрэча з кіраўніцтвам горада ў гомельскім гарвыканкаме. Речь не идет о том, чтобы только опыт перенимать. Безусловно, будет налажено и сотрудничество экономическое, в том числе и поставки, взаимные поставки продукции и наших предприятий, и азербайджанских предприятий. Ну вот, просто то, что это действительно есть огромный потенциал, всего лишь две цифры. Внешнеэкономический оборот Гомеля годовой – это несколько миллиардов долларов США, а вот даже не с Гянджой, а со всем Азербайджаном это всего лишь за прошлый год 7 миллионов долларов. То есть вот вы понимаете, насколько мы еще только находимся в начале пути. Приехали впервые в этот красивый город. Мы будем развивать наши отношения по всех сферах, в том числе экономических, туризм, наука, культура. Скоро будем открывать в Гянджи новый магазин, который сейчас у нас в столице Баку есть, это магазин белорусской продукции. Ну, скоро будет в нашем городе Гянджи тоже будет новый магазин. Працягваем выпуск. Прэзідыум Гомельскага абласнога аб'яднання прафсаюзаў сёння зноў звярнуўся да сітуацыі з выплатай зарплаты. На гэты раз у цэнтры ўвагі аказаліся прадпрыемствы спажывецкай кааперацыі. Заробкамі і перспектывамі работнікаў галіны пацікавіўся Олег Сенціроў. Спажывецкая кааперацыя ў Гомельскай вобласці існуе з 1938 года. Зараз у гэтай сферы працуюць каля 1000 суб'ектаў. Вельмі ўжо вялікіх зарплат тут, напэўна, ніколі не было, але сёння сітуацыя патрабуе яўна асаблівай увагі. Ужо некалькі гадоў для камерцыйных арганізацый патрабаванне прымянення адзінай тарыфнай сеткі не дзейнічае. На практыцы гэта значыць, што ў такіх структурах аплата працы рэгулюецца выключна ўнутранымі дакументамі. Пры адной умове, якімі б не былі тарыфы, яны павінны абавязкова знаходзіць адлюстраванне у калектыўных дагаворах. Для вывучэння сітуацыі ў абласным аб'яднанні прафсаюзу прааналізавалі пагадненні 25 арганізацый спажыў-кааперацыі. Падчас пасяджэння прэзідыума асабліва падкрэсліваецца, усе палажэнні аб ахове працы распрацаваны на высокім прафесійным узроўні з улікам рэкамендацый Міністэрству працы і сацыяльнай абароны. Бадай адзінае, што выклікае заклапочанасць – зніжэнне рэальных заробкаў на цэлым шэрагу прадпрыемстваў. Па выніках 9 месяцаў гэтага года максімальная зарплата ў работнікаў галіны не перавышала 540 рублёў, а минимальная увогуле вагалася у районе 300. Дело в том, что много конкурентов у нас. У нас сейчас произвести несложно. У нас сложно сейчас продать продукцию, потому что очень много конкуренции. Поэтому низкая рентабельность, низкий доход. А если нет финансового положения, какая может быть заработная плата у работников потребкооперации? Это очень больная тема. Вяскоўцы ці самі едуць у гарадскія супермаркеты, ці просяць прывезці адтуль прадукты сваіх сяброў і родных. Па ацэнах спажывецкай кааперацыі канкурыраваць з крамамі буйных гандлёвых сетак зараз вельмі складана. Тым больш, што і пакупніцкая здольнасць вясковага насельніцтва таксама зніжаецца. Вырас гандаль плюс тэрка эканомікі адпавядае рэальнай ситуации. Анализируя наши коллективные договоры, надо заметить, что не все они, конечно, у нас в общем-то, выполняются в полном объеме, так как, во-первых, это зависит в первую очередь от экономической составляющей организации, от финансовых результатов организации,
от умения профсоюзного актива и председателя профсоюзного комитета отстаивать социальный пакет, а также от умения председателя профсоюзного комитета находить общий язык с руководителем. Па выніках пасяджэння прэзідыум абласнога аб'яднання прафсаюзаў выказвае шэраг рэкамендацый. Калі нельга змяніць сітуацыю кардынальна, неабходна як мінімум выключыць з практыкі прыняцця норм, якія яшчэ больш пагаршаюць становішча работнікаў. Дарэчы, падчас маніторынгу калектыўных пагадненняў выяўлена, што ва ўсіх арганізацыях спажывецкай кааперацыі прадугледжаны пытанні індексацыі зарплаты ў сувязі з інфляцыяй, але як зрабіць гэта на практыцы не прапісана практычна нідзе. Олег Сенцюроў, Евген Макеенко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Сёння сусветны дзень барацьбы з цукровым дыябетам. Зараз гэта адно з найбольш распаўсюджаных неінфекцыйных захворванняў у свеце. У Гомельскай вобласці такі дыягназ мае 45 тысяч чалавек, а гэта кожны 30-ы жыхар. У дзяцей і падлеткаў дыябет узнікае з-за недастатковага стварэння ўласнага інсуліну. Такім пацыентам неабходныя штодзённыя ін'екцыі. У дарослых людзей дыябет часта з'яўляецца следствам няправільнага ладу жыцця, незбалансаванага харчавання, нізкай фізічнай актыўнасці, хранічнага стрэсу. Каб кантраляваць хваробу і папярэдзіць яе наступствы, трэба быць узброеным ведамі. Іх можна атрымаць у школе цукровага дыябету. Адна з буйнейшых працуе пры Гомельскім абласным эндакрыналагічным дыспансеры. Поўны курс навучання, 5 заняткаў. Падчас адукацыйна-асветніцкіх сустрэч пацыенты знаёмяцца з метадамі самакантролю і інсулінатэрапіі, прынцыпамі рацыянальнага харчавання і фізічных нагрузак. Наведвальнікі заняткаў вучацца самастойна карэкціраваць лячэнне ў розных сітуацыях. У сярэднім за год школу наведваюць каля 300 пациентов. Каждому пациенту не представишь доктора, и доктор только может на приеме объяснить что-то, посоветовать пациенту, а уже сам пациент должен как бы быть доктором у себя дома. Мы обучаем, например, больных, как пользоваться глюкометром, как, например, тот же самый вести дневник самоконтроля диабетом, какие, например, продукты надо употреблять. Диабет – это не болезнь, это образ жизни. Сёння на Гомельшчыне стартавала рэспубліканская антытытунёвая інфармацыйна-адукацыйная акцыя. Яна працягнецца да 17 лістапада, сусветнага дня некурэння. Галоўная мэта – прыцягненне ўвагі грамадскасці да праблем здароўя, звязаных з ужываннем тытуню. Па дадзеных Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, курэнне прыводзіць да гібелі кожнага 10-га дарослага чалавека ў свеце. Гэтая шкодная звычка скарачае жыццё прыкладна на 18 гадоў. Ужыванне тытуню выклікае і абвастрае шматлікія хваробы. Доказаная сувязь паміж курэннем і рызыкай развіцця рака бронхаў, глоткі, стрававода, ныркі і многіх іншых органаў. Пры гэтым тытунёвы дым небяспечны не толькі для курыльшчыка, але і для тых, хто знаходзіцца побач. Да прыкладу, пасіўнае курэнне павышае рызыку ўзнікнення рака лёгкага на 30%. Па дадзеных абласнога цэнтра гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя, зараз у рэгіёне адзначаецца тэндэнцыя зніжэння колькасці курыльшчыкаў. Так, з 2012 па 2015 год лічба спажыўцоў тытуню у нашым рэгіёне паменшылася прыкладна на 4% і складае зараз 22,6%. У рамках рэспубліканскай антытытунёвай акцыі да 17 лістапада на Гомельшчыне будуць арганізаваны прамыя тэлефонныя лініі і іншыя тэматычныя мерапрыемствы. Наиболее значимые мероприятия, такие как будет проведена мини-акция на станции Гомель-Пассажирский, будет работать консультационный пункт, где можно будет получить консультацию врача-валеолога, онколога, нарколога. Также будут приведены прямые линии с данными специалистами. Всю остальную информацию можно получить на нашем сайте. На гэтым тыдні ў Беларусь прыйдзе пацяпленне. Восеньскае надвор'е вернецца і ў наш рэгіён. Па дадзеных абласнога гідрамедцэнтра 15 лістапада раніцай і ўдзень чакаецца невялікі снег. На асобных участках дарог галалёдзіца. Тэмпература паветра ўначы складзе ад -2 да -7 градусаў. Пры праясненнях будзе 8-10 градусаў марозу. Удзень прагназуецца ад -3 да +2 градусаў. Падобны тэмпературны фон захаваецца і ў сераду. А з 17 лістапада тэмпература пачне паступова павышацца. У суботу ў асобных раёнах пройдуць дажджы, слупкі тэрмометраў пакажуць да +4 уначы і да +7 у дзень. У нядзелю ападкаў не чакаецца. Тэмпература складзе ад -2 да +3 градусаў уначы. У дзень будзе ад 2 да 7 градусаў цяпла.
Дабрачынны канцэрт для дзяцей-сірот і дзяцей-інвалідаў прайшоў у Гомелі. Ён быў арганізаваны ў рамках міжнароднай акцыі «Моя мара і шлях да яе». На канцэрт запрасілі каля 200 юных гасцей. Дмітрий Котаў з падрабязнасцямі. Акцыя «Моя мара і шлях да яе» стартавала 10 гадоў таму ў Гомелі і з цягам часу набыла міжнародны статус. Яна праходзіць на тэрыторыі Беларусі, Расіі і Украіны. Галоўная мэта – аказаць падтрымку дзецям-сіротам і дзецям-інвалідам. Гэта спроба дапамагчы ім паверыць ва ўласныя сілы і раскрыць свае таленты. Аўтарам і арганізатарам акцыі з'яўляецца Галіна Гарафудзінава. Дабрачынныя мерапрыемствы ладзяцца з дапамогай удзельнікаў музычнага калектыва «Team Big Family» пры падтрымцы рэспубліканскай і областной организации Союза женщин. Результаты, конечно, это поколение выращенное, да, уже. То есть вот я сейчас встречаю и не узнаю никого. Это просто шикарно. То есть дети выросли, они все такие замечательные. За 10 лет очень многим мы помогали даже просто вот жизненными какими-то советами и в каких-то жизненных ситуациях непростых. То есть это результат, я считаю. За перыяд правядзення акцыі на канцэртах у розных гарадах пабывала 15 тысяч дзяцей. У Гомелі запрасілі каля 200 юных слухачоў. Дарэчы, частка сродкаў ад рэалізацыі билетаў будзе накіравана на рахункі сацыяльных устаноў. Я вам скажу, что все эти 10 лет жизнь делится до концерта, до помощи. Это же нужно всех собрать. Это, конечно, отнимает силы. И делится жизнь после. Когда ты удовлетворенно вздыхаешь, садишься и думаешь, слава Богу, я это сделала, я победила. Ну и это на какое-то время. И потом снова в бой. У розныя гады удзельнікамі міжнароднай акцыі станавіліся многія зоркі тэлебачання, кіно і спорту. Сярод іх Іосиф Кабзон, Вячеслав Зайцев, Александр Пясков, Анфіса Чэхава. Арганізатары акцыі «Моя мара і шлях да яе» плануюць развіваць дабрачынны рух і дапамагаць ажыццявіцца дзіцячым марам. Я надеюсь, что акция перерастет, может быть, какое-то движение мощное. Вот, нас становится будет больше. Может быть, это будет фонд. И этот фонд будет, может быть, искать какие-то молодые дарования и в них вкладывать средства, чтобы эти ребята развивались в различных направлениях искусства, культуры. Дмитрий Котов, Максим Савин, Михаил Рабков, телерадиокомпания «Гомель». Вялікая мара героя нашага наступнага сюжэта спраўдзілася некалькі месяцаў таму. Сёння пераможца паралімпійскіх гульняў 2016 у Рыа-дэ-Жанэйра Уладзімір Ізотаў сустрэўся з гомельскімі прыхільнікамі. Размова прайшла ў спецыялізаваным аддзеле бібліятэкі для сляпых і людзей са слабым зрокам. Хвароба стварае абмежаванні, але моцная воля дапамагае іх пераадолець. Пра шлях да перамогі даведалася Ганна Кавалёва. Людям с сур'ёзнымі праблемамі зроку кожны дзень прыходзіцца пераадольваць перашкоды і здзяйсняць свой асаблівы подзвіг. А некаторыя з іх здзяйсняюць подзвігі не толькі ў сваім паўсядзённым жыцці, але і на сусветных спартыўных арэнах. Уладзімір Ізотаў, 28-гадовы гамяльчанін, у якога з нараджэння ядзерная катаракта. Некалькі месяцаў таму яго імя стала вядома ўсяму свету. 13 верасня ў Рыа-дэ-Жанэйра у фінальным заплыве на 100 метраў брасам у катэгорыі СБ-12 ён заваяваў золата, усталяваўшы пры гэтым новы паралимпийский рекорд. Ну, я повернулся на дистанцию, увидел, что соперники еще доплывают. Ну, и, собственно, это был мой пик, момент счастья. Что переживал, не знаю, честно говоря. Наверное, наконец-то, потому что столько лет к этому всему шел. Столько всего пройдено, путь просто колоссальный. Калі медаль быў ужо ў кішэні, а хваляванні засталіся ў мінулым, Уладзімір вярнуўся ў Гомель і вырашыў сустрэцца з людзьмі, якія маюць падобныя праблемы здароўя. Размова адбылася ў філіяле нумар 5 сеткі публічных бібліятэк Гомеля. Наведвальнікам спецыялізаванага аддзела для людзей са слабым зрокам Уладзімір распавёў сваю гісторыю поспеху і паспрабаваў падарыць ім веру ва ўласныя сілы. Нужно постоянно искать мотивацию в себе. Нужно выходить из так называемой зоны комфорта. Потому что если ты будешь находиться в одном и том же положении, то есть никуда не двигать организм свой, то есть никак не развиваться по жизни, ты будешь тупо стоять на месте. Это начинает со временем угнетать просто, и, собственно, жизнь тебя уже не радует. Нужно постоянно быть в движении, постоянно развиваться. Как-то нужно искать, в общем, мотивацию просто в том, что конечная цель, она оправдывает затраченные усилия. Мы с ним давно знакомы, я еще его знала, он учился уже в университете. И я говорила: Володя, вот это у тебя такая и такая роль. Но я даже подумать не могла. Я ему там другой сценарий жизни расписывала. Но я и подумать не могла, что он станет таким известным человеком среди нас. И вот эта вот встреча, она дает вдохновение, стремление жить
стремиться к цели, какой бы то ни было, потому что все в этой жизни преодолимо. Ганна Ковалева, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». На гэтым выпуск завершаны. У студыі працавала Наталья Ігнаценка. Я і мае калегі жадаем вам удалага вечара. До новых сустрэч.